Терра Марія, шляхам легіонера Марыі. Хвала Єсусу Христу. Як заўсёды вітаем вас, шановныя гледачы і слухачы Радыё Марыя на зямлі Марыі. І сёння ў нас у гасцях на зямлі Марыі Наталя Драшкевіч, якая згадзілася з намі і для нас, найперш, расказаць шмат цікавае пра найсвяцейшую панну Марыю. Мы знаёмы з Наталяй вельмі даўна. Можа сказаць, што я палову жыцця, яна ўсё жыццё. Вось яшчэ з 90-х гадоў. І злучыла нас вось такая моцная любоў да Багародзіцы. Жыццё вельмі моцна звязала нас з Дзевай Марыяй. І, канешне, гэта крыж, который кожны па-свойму нясе, бо чалавек, который любіць панну Марыю, ён будзе заўсёды, яго будзе ненавідзець д'ябал і старацца ўсяляк перашкаджаць. Вось. І я хацеў бы сказаць, што Наталя адзін з такіх людзей, который нясе такі крыж, не скажу, нелёгкі, але дзякуем Богу, што яна згадзілася шмат расказаць пра Дзеву Марыю, пра яе любоў да нас. І, канешне, мы гэта будзем рабіць зноў, перагортваючы старонкі трактата Святой Людовіка Марія Гриньон де Монфора, трактата аб сапраўдным ушанаванні найсвяцейшай панны Марыі. Вось, таму папросім Наталю, каб яна трошку распавяла пра сябе, пра гісторыю знаёмства з Марыяй, з гэтым святым, з гэтай кнігай ягонай, і пра глыбіню духоўнасці гэтай кнігі, бо яна яшчэ далёка не спазнаная намі. Думаю, што мы павольна будзем заглыбляцца ў гэту таямніцу, радавацца, станавіцца шчаслівымі і дзякаваць Богу за гэтую вялікую ласку, якую мы маем. Калі ласка, Наталя. Ну, так, я пачну з таго, што да пазнання трактату мяне прывяла Дзева Марыя. Гэта выключна яе ласка, яе падарунак, яе шлях, і маю заслугі ў гэтым вогуле няма ніякай, таму што у мяне нават не было магчымасці пазнаць трактат. І я думаю, самы першы момант, конечно, гэта было вельмі даўно, мне спатрэбілася нават трохі часу, каб прыгадаць вогуле, як гэта ўсё пачалося. І мне здаецца, самы першы момант, гэта быў той дзень, калі Маці Божая прывяла мяне ў касцёл. Бо увогуле ахрышчаная я была ў праваслаўнай царкве недзе ў 91-м годзе. Ну, але так неяк у сэрцы адчувалася нешта іншае. І упершыню я пераступіла парог касцёла каталіцкага 2 ліпеня. І гэта была катэдра. Гэта на ўспамін Маці Божай Буслаўскай. Так, але я тады гэтага не ведала. Я тады яшчэ была праваслаўная. І гэта быў 98 год. І тады я яшчэ памятаю, у катэдры нават стаялі такія чырвоныя крэслы. Яшчэ нават не было скамеек. Але так, я проста адчула, што я дома. Тады я ўбачыла прыгожую фігуру Маці Божай, потым я да яе часта вярталася, і ўжо потым, калі я пайшла на катэхізацыю, калі я ўжо свядома прыняла рашэнне і пайшла ў чырвоны касцёл на катэхізацыю, ўжо потым я даведалася, што 2 ліпеня гэта, аказваецца, успаміну Маці Божай Буслаўскай, а катэдра таксама прысвечаная Маці Божай. І вось таму, канешне, я адразу закахалася ў Маці Божую. Гэта было сапраўднае каханне, я проста захапілася ёй. І адразу ў маім сэрцы паявілася жаданне служыць Марыі, прысвяціць сябе ёй. І я так думаю, у гэтым выпадку можна узгадаць словы святой Тэрэзы, дзіцяткі Езуса. Яна казала, што Бог укладвае ў нашы сэрцы жаданні, каб потым іх выканаць. І вось такое жаданне паявілася ў маім сэрцы, каб любіць і служыць Марыі. І вось я тады хадзіла ў чырвоны касцёл, таму што і катэхізацыя там у мяне была падрыхтоўка да першай камуніі. І вось неяк, не памятаю, ці то ў чырвоным касцёле, ці то ў катэдры паявілася такая раздрукоўка пра кармелітанскі шкаплер.
тады 98 год, 98-99 яшчэ зразумела, што рэлігійнай літаратуры няма. І вось, ну, я так думаю, Маці Божая просто недзе там падклала гэтыя раздрукоўкі пра кармелітанскі шкаплер. Я, конечно, прачытала, адразу загарэлася, але дзе здабыць шкаплер, калі няма? Ну, мне здаецца, што ў Мінску тады яшчэ не было. І мне прыслалі, я памятаю, што, здаецца, мне прыслалі яго, можа, з Масквы, тады або з Санкт-Петербурга. І тады пасля зімніх канікулаў я прыляцела ўся, у мяне такі гарачы запал такі быў. Прыбегаю ў чырвоны касцёл перад імшой, а там быў дэжурыў ксёндз Уладыслаў Шыдла. Я прыношу яму гэту раздрукоўку, говорю, вось у мяне шкаплер, я хочу прысвяціць себе Маці Божай, калі ласка, вот, апраніце мне ў гэты шкаплер. І ён адразу, ён нават не задаў ніводнага пытання. І ўсё, ўся там абрад быў налажэнне шкаплера кармелітанскага. Вось, і мне была такая радасць тады ўсё. Я пад апекай Маці Божай, што вось у мяне ёсць адзенне Маці Божай. Мне была такая радасць тады. Конечно, ну, і далей у мяне ўжо яшчэ больш узмацнілася гэта жаданне служыць Марыі. І Марыя просто пачала пасылаць мне людзей. Тады, памятаю, у чырвоны касцёл прыехала з Меджугор'я Тэрэзія Гаж'ёва. Яна расказвала пра Меджугор'е. І там мы сустрэліся з Оляй Гайковіч. А Оля ўжо тады была ў легіёне Марыі. І так мы з ёй тады пасябравалі. А потым мы з Ольгай пачалі сустракацца ў абсалютна такіх непрадбачаных месцах. Мы не планавалі сустрэчы, мы не дамаўляліся. І, карацей, так яна прывяла мяне ў легіён Марыі, у прэзідыум безаганнага зачацця Дзевы Марыі. Вось, там мы пазнаёміліся з братом Владзімірам. І я памятаю, неяк пасля сходу, аб чым там уже ішла размова, я не памятаю. Я памятаю, тады брату Владзіміру я сказала, што пра шуканне уцелаўлёнай мудрасці. І тады Владзімір сказаў, што вось Людовік де Монфор кажа, што уцелаўлёная мудрасць – гэта Езус Хрыстус. А каб знайсці гэту уцелаўлёную мудрасць, трэба знайсці Марыю. І падараваў мне, тады на рускай мове была Тайна Пресвятой Богородицы, такая чырвоная кніжачка. Здаецца, з Расіі іх тады прывозілі. Ну, тады быў канец года, і сесія была, я тады не паспела прачытаць гэту кнігу. Ужо калі я паехала на канікулы, мне было шмат часу, і ў цішыні на прыродзе я прачытала гэту кніжачку. І я, конечно, не магу сказаць, што я зразумела зашмат у той кніжачцы. Але сэрцам, я тады сэрцам адчула, што вось гэта той шлях, які я шукаю, шлях праз Марыю. Шлях, тады я думала так, гэта прысвячэнне Марыі. Ну, я так гэта зразумела, што гэта быў шлях прысвячэння Марыі. Я ледзь дачакалася ўжо пачатку года, вярнулася, у мяне, здаецца, там, які там курс быў, 2 ці 3. І гэта было 12 верасня. Успамін імя Найсвяцейшай Марыі Панны. Я гэта быў дзень сходу легіянерскага. Я тады прыбегла ў касцёл, і злева гэтая каплічка, там, дзе абраз Маці Божай Вострабрамскай. І там я прачытала упершыню, гэта быў 2000 год, упершыню я прачытала вось гэты акт прысвячэння Езусу Хрысту уцелаўлёнай мудрасці праз рукі Марыі па Людовіку де Монфору. А потым ужо быў сход, і на сходзе я прачытала легіянерскае абяцанне, легіянерскую прысягу тады. Вось тады, конечно, у мяне ўсё, я захапілася служэннем Марыі у легіёне Марыі. Это быў вельмі прыгожы час, конечно, адчувалася апека Маці Божай. Але, конечно, мяне цікавіла гэта сапраўднае ўшанаванне. Але літаратуры не было, кніг не было. Дзе даведацца, што хіба што ў Польшчы. Давялося вывучыць французскую мову. Ну, я ж вучылася ў Ін'язі, вы ж не забывайце.
і паколькі я так факультэт французскай мовы. І тады уже паколькі гэта было вельмі даўно, уже дакладна не магу сказаць як, я даведалася пра Вероніку Убрайн. Гэта яна ўвогуле сама ірландка, але яна была дэлегаткай у Францыі. Яе туды паслалі, каб засноўваць прэзідыум легіёна Марыі. Там яна пазнакомілася з Івет Дюбуа. Івет Дюбуа першы легіянер Францыі. І я хіба напісала тады да кіраўніцтва асацыяцыі Фіат, якую заснавала ўжо пасля Вероніка Убрайн. Яны мяне пазнакомілі з Івет Дюбуа, і вось я пакажу такую кніжачку. Вось Івет Дюбуа, яна мне падаравала вось гэту таямніцу Марыі на французскай мове. Вось тады ўпершыню я пазнаёмілася з арыгіналам святога Лідоіка де Монфор. Вось у гэтай кніжачцы. Потым нашы адносіны ўжо з бельгійцамі з асацыяцыяй Фіат працягваліся. Я пазнавала легіён Марыі, Вероніку Убрайн, як цяжка там было ўвогуле за апостальствам легіёна Марыі. І ў 2003 годзе яны мяне запрасілі ў Невер. Гэта там, дзе кляштар Сен-Жильдар, там, дзе жыла святая Бернадета. Калі яна ўжо пераехала пасля аб'яўлення ў Лурдзе. І там яна правяла ўсё сваё жыццё. Там яе рака знаходзіцца з мышчамі. Вось яны запрасілі мяне на міжнародную сустрэчу сяброў Фіат. Ну, канешне, расказаць, што ты перажываеш, калі кожны дзень маеш магчымасць пайсці і сядзець каля мошчаў святой Бернадеты, гэта, канешне, гэта немагчыма перадаць словамі. То, што ты перажываеш, гэта сапраўды трэба перажыць, гэта вельмі глыбока. У цішыні проста нават глядзець на яе, і ў нейкі момант мне нават падалося, што яна жывая, але яна проста спіць. І спіць такім вельмі спакойным сном. І сапраўды ад яе там такі глыбокі супакой сыходзіць. Потым яшчэ там ёсць, ну цяпер гэта капліца, але раней гэта быў шпітальны пакой, там былі хворыя. І святая Бернадета таксама, калі яна хварэла, яна таксама там праводзіла вельмі шмат часу. І проста вечарам неяк уже хіба перед ад'ездам я зайшла памаліцца туды. І вось ты туды заходзіш, як цябе адразу так ахоплівае супакой, глыбокая цішыня. Там сапраўды хочацца застацца. Ось, але гэта так, трохі адступлення. Просто на той сустрэчы я пазнаёмілася з айцом Монфортанцам. Гэта быў отец Андрей Луэс-Дон. І, конечно, для яго гэта быў феномен, што ён сустрэў чалавека з Беларусі, які цікавіўся Лідоікам де Монфорам, сапраўдным ушанаваннем, уже нават прачытаў акт прысвячэння па Лідоіку де Монфору. І вось у нас была такая размова. Ён мяне, конечно, тады паправіў. Я яму пачала казаць пра прысвячэнне, але трактату я тады яшчэ не чытала, у мяне трактату не было проста. Ён мяне тады паправіў, сказаў, што гэта прысвячэнне Езусу Хрысту праз рукі Марыі. Мы не прысвячаем себе Марыі, мы ідём да Езуса Хрыста праз Марыю. Вось, ну, і там яшчэ такія трохі нюансы ён мне растлумачыў. І мне ўжо тады бельгійцы, то і мае сябры з асацыяцыі Фіат Таржэй Сесіль, яны мне падаравалі трактат на французскай мове. Вось тады ўпершыню я прачытала трактат, і трактат прачытала ў арыгінале. Потым отец Андрей Луэс-Дон, ён мне падарыў вось такую, вось, называецца «Залатая кніга». Сапраўды залатая? Залатая кніга. Ну, скажем так, яна зялёная. Золата тут абсалютна няма ніякага, але я думаю, што золата маецца на ўвазе духоўнае. Таму што тут сабраны
творы Людовіка де Монфора. Я хвілинку пераб'ю, шановныя слухачы, гледачы. Уважліва цяпер слухаем, бо размова ідзе пра духоўнае золата, пра тое, што нам не хапае. Золата яго малае, но в маленькіх самародачках ці пясчынках сустракаецца, і яго цяжка знайсці, назбіраць. Цяпер будзем патроху распачынаць гэтую справу. Так, доўгі быў шлях мой да трактату. Вось я тады уже ўпершыню прачытала трактат, але не толькі. Тут яшчэ у чым сэнс? Паколькі гэта монфартанскае выданне, яны жывуць гэтай духоўнасцю, тут захаваны такі спецыяльны парадак у гэтых творах. Першым ідзе твор «Любоў да спрадвечнай мудрасці». У гэтым творы Людовік де Монфор піша пра сваю любоў да Хрыста. Ён быў абсалютна закаханы ў Хрыста. Ён прысвяціў усё сваё жыццё Хрысту. Ён правёў, конечно, большую частку свайго жыцця сярод убогіх. У гэтых бедных убогіх людзях ён бачыў Езуса Хрыста. Убогага, спрацаванага, хворага, адкінутага. І часам ён, калі недзе падбіраў якога-небудзь хворага, нёс яго ў шпіталь ці, можа, да парафіі, ён стукаўся ў дзверы і гаварыў: «Адчыніце дзверы Хрысту». Ён вось у такіх людзях бедных ён бачыў Хрыста. І першы яго творы — гэта вось «Любоў да спрадвечнай мудрасці», уцелаўлёнай мудрасці да Езуса Хрыста. Вось ён там піша, як Езус уцелавіўся, потым яго жыццё, пакуты, укрыжаванне. Ну, гэта так, у двух словах. Канешне, твор вельмі прыгожы, яго таксама варта прачытаць. Другім ідзе ўжо трактат аб сапраўдным ушанаванні Найсвяцейшай Дзевы Марыі. І вось я, конечно, прачытала з самага пачатку усе гэтыя творы, але толькі некалькі гадоў таму я усвядоміла сабе, што трактат аб сапраўдным ушанаванні Найсвяцейшай Дзевы Марыі — гэта працяг любові да спрадвечнай мудрасці. Таму што трактат, ён пачынаецца ўжо у 203 нумеры, вось гэта 4 раздзел. То есть спачатку вось тут ён заканчвае, як знайсці спрадвечную уцелаўлёную мудрасць. І вось першы сродак — гэта гарачае жаданне. Я не буду тут падрабязна ўсё расказваць, просто так. Вот. Другі сродак — гэта няспынная малітва. Трэба маліцца, жадаць маліцца, каб атрымаць спрадвечную мудрасць. Трэці сродак — гэта цалкавітае ўмярцвенне, то есть гэта значыць сваіх жаданняў, пахатлівасцяў і так далей. І чацвёрты сродак, вось ён піша, гэта пяшчотнае і сапраўднае ушанаванне Найсвяцейшай Дзевы Марыі. І далей ён вельмі прыгожа піша пра святую Дзеву. У адным месцы ён нават піша, што Марыя — гэта царскі трон спрадвечнай мудрасці. Вось. І потым, што мяне таксама і таксама эти монфартанцы звярталі на гэту увагу, што вось гэты акт прысвячэння Езусу Хрысту праз рукі Марыі, ён не належыць трактату. Гэтым актам прысвячэння заканчваецца яго твор «Любоў да спрадвечнай мудрасці». А потым вось ужо пачынаецца трактат. І трактат, ён называецца не толькі трактат аб сапраўдным ушанаванні, але вось тут ёсць дадатак, гэта падрыхтоўка да надыходу валадарства Езуса Хрыста. Так. Гэта значыцца, што трактат, ён вельмі хрыстацэнтрычны. І часам таксама я чула некаторыя папрокі, што ледзь Марыю не ідалам зрабілі ў гэтым. Неправда. Трактат, яго трэба проста вельмі уважліва чытаць, і ён вельмі хрыстацэнтрычны. Але ў трактаце я б сказала так, што гэта
Людовік де Монфор піша ўсю сваю любоў да Марыі. Калі чытаеш трактат, можна сказаць, што гэта піша закаханы чалавек. Просто з пункту гледжання тэалогіі, мне здаецца, нельга так напісаць. Так мог пісаць толькі чалавек, які вельмі кахае, вельмі моцна кахае. І што ён піша? Одну хвіліночку. Шановныя слухачы, ці сустракалі ў сваім жыцці людзей, закаханых у пана Марыю? Калі сустракалі, то вы шчаслівы чалавек. І калі сустрэлі, то старайцеся трымацца каля гэтых людзей, вы ніколі не згубіцеся і будзеце шчаслівымі. І благословленная тая зямля, той народ, дзе ёсць такія людзі, дзе ёсць такія святары, которые заўсёды будуць весці нас вельмі надзейным шляхам да валадарства Ісуса Хрыста. Правильно? Так. Да, я трошку перабіў. Ну, нічога. У адным месцы ён піша: калі ён расказвае пра ўшанаванне, пра гэта сапраўднае дасканалае ўшанаванне на свяцейшай Дзевы Марыі, ён піша: я не знайшоў гэтага ні ў адной, ні ў воднай, у старой кнізе, ні ў новай. Што гэта значыць? Монфор быў адным з самых адукаваных людзей свайго часу. У семінарыі Сен-Сюльпіс ён быў бібліятэкарам, а семінарыя Сен-Сюльпіс была адной з самых лепшых семінарый Парыжа і ўвогуле Францыі ў тыя часы. Гэта значыцца, што бібліятэка там была адна з самых багатых. І паколькі ён быў бібліятэкарам, у яго было шмат часу на чытанне, шуканне. Потым у перыяды крызісу у яго ён перажываў вельмі цяжкія часы і са святарамі. У Францыі ўвогуле трактат таксама трэба разглядаць з перспектывы часу, калі ён пісаўся. У Францыі тады вельмі складаныя часы былі. Вось. І у перыяды такой пустыні, крызісу, ён праводзіў час у езуітаў. У яго быў сябра, настаяцелі кляштара езуітаў у Парыжы. І ён таксама даваў яму прытулак і магчымасць праводзіць шмат часу у бібліятэцы. Я думаю, што у айцоў езуітаў таксама была вельмі багатая бібліятэка. Вось. Таму ён піша, што я не знайшоў ні ў воднай старой кнізе, ні ў новай пра гэтае ўшанаванне. Вось, калі мне таксама айцец Андрэй Луиздон потым прыслаў ужо з Францыі поўны збор сачыненняў Людовіка де Монфора, там можна ўбачыць, айцы монфартанцы таксама распрацавалі ўсё вельмі добра, і там нават пад кожным тэзісам, пад кожным нумарам ёсць такія зноскі. Адкуда Людовік де Монфор усё гэта браў? І гэта такое тэалагічнае багацце, што нават цяжка сабе ўявіць. Там ёсць выказванні папаў розных часоў, выказванні тэолагаў, святых, нейкія тэалагічныя трактаты, там ёсць і лацінскія выказванні на лацінскай мове, розныя святыя. Гэта такое тэалагічнае багацце, сапраўды, якое цяжка ўявіць. Але, скажем так, я не тэолог, і, можа, тэалагічны бок трактату мяне не вельмі цікавіў. Гэта ўжо толькі апошнія некалькі гадоў, калі пачалі ўзнікаць нейкія такія пытанні, спрэчныя пытанні, увогуле непаразуменні, тады я толькі пачала. Але я прачытала трактат сэрцам. І, канешне, я захапілася яшчэ больш. Я яшчэ больш закахалася ў панну Марыю. І людзям, які ўжо чыталі трактат, можа, яшчэ не чыталі трактат, таксама святары, якія мне таксама былі такія, якія ставілі мне ў папрок, што там ёсць тэалагічныя памылкі. Не можа быць тэалагічных памылак, таму што ўсё пацверджана там тэалагічнымі трактатамі, выказванні папаў. Ён нідзе не ўзяў гэта адкульсьці там з неба, не ведаю. Ён сапраўды быў дзіцём свайго часу і вельмі адукаваным чалавекам. І ён пісаў сэрцам гэты трактат.
Так, ён, канешне, быў вельмі знакамітым тэолагам, але ён пісаў трактат сэрцам. Але чаму сэрцам? Таксама я некалькі гадоў таму прачытала такую вельмі вялікую біяграфію, і там у некаторых момантах напісана, што яго сябры часта заўважалі, што Манфор праводзіць свой час у таварыстве вельмі прыгожай панны. Гэта значыцца, што Маці Божая, тут цяжка сказаць часта ці не, але яна яму аб'яўлялася. І ён праводзіў час менавіта з Марыяй. І таму яшчэ раз я паўтаруся, што трактат быў напісаны закаханым чалавекам, які проста да безумства любіў Маці Божию і Езуса Хрыста. Вось таму для мяне трактат гэта таксама гэта твор, які трэба чытаць сэрцам і чытаць яго з любоўю да Найсвяцейшай Дзевы Марыі. Я б сказаў так, спачатку трэба закахацца ў пану Марыю, а потом пачаць чытаць трактат, каб яго у сэрца пакласці, так? Магчыма, так, таму што спачатку я ж казала, што спачатку я сапраўды закахалася ў панну Марыю. У мяне яшчэ не было абсалютна ніякіх ведаў пра яе, я не чытала ні таямніцы Марыі, ні трактату, я проста ў яе закахалася. Толькі таму, што яна Марыя, толькі таму, што яна нарадзіла Езуса Хрыста. Але, хаця, можа тут нават інакш сказаць, Марыя захапіла маё сэрца. Гэта, хутчэй за ўсё, яе заслуга. Што яна так проста завалодала маім сэрцам. І далей яна мяне ўжо павяла. Гэта яна мне адкрыла гэта і таямніцу Марыі, і трактат. Яна дапамагла мне, яна дазволіла мне яго пазнаць. І калі я чытала трактат, мне ніколі не ўзнікала нейкіх сумневаў, што нешта там ёсць спрэчныя з тэалогіяй, ці можа ён памыляецца, ці можа ён занадта любіць панну Марыю. Я сама была такая закаханая. І вось я чытаю твор, які таксама быў закаханы. Я думаю, што калі проста людзі закаханыя, то адзін закаханы чытае твор другого, то тут уже проста не ўзнікае ніякіх ні пытанняў, ні сумневаў. Так, гэта таямніца, пра якую мы шмат гаворым і будзем бясконца гаварыць. Дзякуй, Наталья. І яшчэ, можа, я давайце пра кардынала Сіоненса такі прыклад скажу, што часта людзі вельмі баяцца занадта любіць Марыю, таму што яны могуць абразіць Езуса Хрыста. Вось кардынал Сіоненс, я дакладна не памятаю, які перыяд гэта быў, можа, калі ён удзельнічаў у Другім Ватыканскім саборы, магчыма, гэта вось калі ішла дыскусія пра ўшанаванне Маці Божай. Ён пісаў, што я тады вельмі шмат таксама разважаў, што ці можна так моцна любіць Марыю, ці не будзе гэта вось такой абразы Езуса Хрыста. А потым у яго быў юбілей. І была такая вельмі значная дата. Ён запрасіў сяброў, і адзін яго сябра, святар, прынёс вельмі прыгожы букет кветак, вельмі прыгожы, але ён не пайшоў да кардынала. Ён пайшоў адразу да яго маці. І гэтыя прыгожыя кветкі ён падараваў яго маці і падзякаваў вось за сына. І кардынал Сіоненс тады кажа, і ў гэты момант, ён кажа, гэта настолькі кранула маё сэрца, што вось ён гэтыя кветкі не мне падарыў, а ён пайшоў да маёй маці. Гэта настолькі кранула маё сэрца, і ў гэты момант я зразумеў, што калі мы вось так вот шануем Маці Божую, мы ніколі не зможам абразіць Езуса Хрыста. Ён наадварот, ён будзе вельмі шчаслівы, калі мы будзем любіць яго маці і шанаваць яе. Так, дзякуй вялікі. Сапраўды, любоў да мамы гэта нешта такое, што выходзіць за рамкі звычайнага, бо кожны з нас меў ці мае мам, і мы можам сказаць, што любоў мамы да сваіх дзяцей гэта тоже нешта тое, што выходзіць за рамкі надзвычайнага, да? Гэта нейкая такая моцная любоў, якая перавышае ўсе астатнія віды любові паміж людзьмі. Вось, і гэта сапраўды таямніца, шанаванне Марыі таямніца, яна спорная, выклікае шмат спрэчак, пра яе можна гаварыць доўга і не прыйсці ні да якіх высноў. І што сапраўды тое ж сказала Наталья, што
Трэба закахацца. Трэба закахацца ў Марыю. І тады мы убачым, для нас адкрыецца сэнс гэтай таямніцы. Каб не быць галаслоўным, я пастараюся прывесці адзін маленькі прыклад, і ён буквально літаральна па гарачых слядах прайсці адной падзеі. Яна адбылася ў суботу. Гэта было на Навагрудчыне у мястэчку Уселюб. Быў Новафест. Я думаю, што все, хто зараз слухаюць нас, ведаюць пра гэты Новафест, который там адбываецца вось уже, здаецца, 6-й год. І многія там былі. Я сам маю вопыт удзельнічаць у гэтых благословенствах, якія там адбываюцца ад самага пачатку служэння пробышча отца Віталія Цыбульскага. І вось чым быў адметны апошні Новафест, который быў гэтую суботу. Я думаю, што не памылюся, калі скажу, што усе гэта заўважылі. Усе бачылі святара, маленькага такога, простага, сціплага отца Віталія, пробышча касцёла у Новафесце, ва Ўселюбе. Все бачылі святара, які любіць пану Марыю, ён у яе закаханы. Мы все бачылі, як ён у яе закаханы. І вось гэта каханне да Марыі, яно і ёсць крыніцай усіх тых шчодрых Божых благословенстваў, пра якія мы гаворым, тых благословенстваў, которые Бог хоча паслаць на касцёл. І, ведаеце, рыхтуючыся да перадачы, я так пералістываў кнігі Людовіка де Монфора. Чамусьці ўвесь час мне адкрываліся тыя старонкі, якія гавораць аб тым, што Марыю асаблівым чынам яна будзе ўшанавана ў апошнія часы. Што гэта значыць? Это значыць, што Бог у апошнія часы хоча асабліва адарыць нас сваімі ласкамі. Больш што я хочу сказаць, што ён хоча усе свае ласкі, усю сваю любоў, якая толькі яго ёсць да нас, выліць у нашае сэрцы, которые не гатовыя для гэтага і которые адкрыюцца тады, калі мы полюбім Марыю. Трактат мае такую назву. Мы уже про это говорили. Сапраўднае ўшанаванне найсвятейшай Панны Марыі ці падрыхтоўка да валадарання Езуса Хрыста. І вось што піша святы Людовік де Монфор. Менавіта праз Марыю пачалося збаўленне свету, і менавіта праз яе яно павінна скончыцца. Зараз такое маленькае пытанне. Скажыце-ка ласка, узгадайце, якія апошнія словы Панны Марыі прагучалі на старонках Святого Пісання. Калі нехта згадаў, то гэта словы Марыі, которая она сказала на веселье у Кані Галілейскай. Тое, што яна скажа, тое зрабіце. Гэта былі апошнія яе словы на старонках Бібліі. І гэта яе тэстамент. Пасля Марыя не так часта узгадваецца ў касцёле, але найчасцей мы пачынаем узгадваць у апошнія часы. 19, 20, 21 стагоддзе шматлікія благадатныя яе аб'яўленні у касцёле, менавіта ў касцёле, падкрэслю, у касцёле. Яна з'яўляецца ў каталіцкім касцёле шмат разоў і з'яўляецца з пэўнай місіяй. Усюды, дзе б яна не аб'яўлялася, што б яна не казала, усе яе словы гучаць у кантэксце яе апошніх слоў на старонках Святого Пісання. Тое, што ён скажа, тое зрабіце. Па сутнасці, вось гэтая насычаны час аб'яўлення Марыі, гэта якраз тое, аб чым піша Людовік де Монфор. Яна ўсё больш і больш рыхтуе нас да тых шчодрых благословенстваў, которые Бог хоча даць нам у апошнія часы. Вось што яшчэ піша святы. Бог хоча адкрыць Марыю найвялікшае стварэнне сваіх рук у апошнія часы. І, напэўна, апошнія часы гэта часы вялікіх выпрабаванняў, праз якія пройдзе чалавецтва. І вось якую гарантыю ці якое абяцанне дае Бог праз тое, калі мы будзем шанаваць Марыю. Мы таксама павінны верыць
што напрыканцы часоў і можа нават раней, чым мы думаем, Бог пашле вялікіх людзей, напоўненых Духам Святым і Духам Марыі, праз якіх гэтая валадарка ўчыніць вялікія цуды ў свеце, каб знішчыць грэх і ўстанавіць валадарства Езуса Хрыста, свайго Сына, над гэтым сапсаваным светам. Менавіта праз гэтую форму ушанавання Святой Дзевы, якую я толькі ледзьве акрэсліў і памяншаю пра сваю слабасць, гэтыя святыя асобы вытрываюць да канца. Бог праз Марыю хоча навучыць нас перамагчы д'ябала. І толькі тады Езус заваладарыць на нашай зямлі. І вось давайце на гэтай пазітыўнай ноце закончым нашу размову на зямлі Марыі. Мы будзем працягваць заглыбляцца ў гэтую таямніцу, гэтую волю Божию у пазнанні, шанаванні, прысвячэнні сябе Марыі. Хвала Езусу Христу. На веки вечные. Аминь. Терра Марія, шляхам легіянера Марыі.